7 объектов историко-культурной каштоўнасці прапануюць да продажы на аукцыёне ў красавіку. Сярод іх будынак спиртзавода ў Сенінскім раёне, які ўваходзіць у комплекс сядзібы Старая Беліца, пабудаваны ў пачатку 19 стагоддзя. Тут калісьці служыў будучы класік беларускай літаратуры Янка Купала. Манастыр бернардзінцаў у Дуброўні заснаваны ў 1630 годзе. Легенда расказвае, што ён быў спалены з-за гісторыі кахання, а затым адноўлены. Манастыр кармелітаў у глыбокім 17-18 стагоддзяў. Паводле гістарычных звестак, тут падчас паходу на Маскву спыняўся Наполеон. Адным са шляхоў захавання гісторыка-культурных каштоўнасцяў з'яўляецца іх продаж на аукцыёне. Восстановление объектов историко-культурной ценности находится на особом контроле государства. Министерством культуры совместно с Витебским облсполкомом составлен план мероприятий по сохранению неиспользуемых объектов историко-культурного наследия в Витебской области. Для каждого объекта ИКЦ определены пошаговые действия по его сохранению, в том числе ремонтно-реставрационные работы, сроки выполнения данных работ, а также ответственные исполнители. Одним из способов сохранения таких объектов является их продажа на аукционе. Так, комитетом в апреле выставлены на аукционы к продаже за одну базовую величину сразу 7 неиспользуемых объектов со статусом историко-культурной ценности. Аукционы открытые, и принять участие может любой желающий. Летась у Витебской области были продадены з аукцыёнаў 3 объекты историко-культурной каштоўнасці. Сядзібы у Бешанковіцкім и Браслаўскім районах и будынак у гістарычным цэнтры Витебска на улице Суворова. Набыццё объекта историко-культурной каштоўнасці ускладае на пакупніка дадатковыя абавязательствы. На працягу года ён павінен атрымаць у Міністэрстве культуры дазвол на выкананне рамонтна-рэстаўрацыйных работ і зрабіць іх ва ўстаноўленыя тэрміны.